Тау ТВ прапануе. Святы Максіміліян Марыя Кольбе нарадзіўся 8 студзеня 1894 года ў Здуньскай волі, недалёка ад Лодзі ў цэнтральнай Польшчы. Ахрышчаны таго самага дня атрымаў імя Раймунд. Сям'я яго потым пераехала ў Пабяніцы. Рос Раймунд у хрысціянскай атмасферы бацькоўскага дому, скончыў пачатковую школу і пачаў вучыцца ў сярэдняй школе. У Пабяніцах першы раз пачуў голас законнага і святарскага паклікання. Тут усвядоміў дар, які стаў для яго натхненнем на ўсё жыццё, выключную любоў да Найсвяцейшай Маці Божай. У 1907 годзе 13-гадовы Раймунд паступіў у малую духоўную семінарыю айцоў-францішканаў у Львове. Скончыў тут гімназію і адчуў імкненне ўступіць у ордэн святога Францішка, якое рэалізаваў, звяртаючыся з просьбай прыняць яго ў навіцыят дайцоў францішканаў. Навіцыят распачаў 4 верасня 1910 года, атрымліваючы адначасова іншае імя – Максіміліян. Першыя шлюбы злажыў 5 верасня 1911 года. 7 гадоў святы Максіміліян правёў у міжнароднай калегіі айцоў-францішканаў у Рыме. Тут падрыхтаваўся да святарства і ў сталіцы хрысціянства дапоўніў сваё францішканскае прызначэнне. За час свайго пабыту ў калегіі заслужыў давер. Браты дзівіліся яго адданасці жыццю ў супольнасці. Усе бачылі яго сапраўдную святасць. 1 лістапада 1914 года злажыў урачыстыя вечныя шлюбы законныя. У 1915 годзе атрымаў дактарат па філасофіі, а ў 1919 па тэалогіі. Стаў святаром 28 красавіка 1918 года. У наступны дзень адправіў першую святую імшу у касцёле святога Андрэя де ла Фрате перад алтаром Маці Божай Беззаганнай у капліцы, дзе калісьці яна аб'явілася Альфонсу і Ратізбонні. Будучы святаром, усе свае намаганні прыкладае да таго, каб рэалізаваць найгалоўнейшую мэту свайго жыцця – аднавіць усё ў Хрысце праз беззаганную. Гэтаму служыць заснаваны ім 16 кастрычніка 1917 года рух «Міліція іммакулята» альбо «Рыцарства без заган». Для развіцця гэтай ідэі Максіміліян, дзякуючы ахвярнасці і зычлівасці князя Друцка-Любецкага, стварае новы кляштар – Непокалян. Месца асаблівым чынам прысвечанае Маці Божай Беззаганнай. Таму з самага пачатку ставіць фігурку Беззаганнай, якая да гэтага часу стаіць перад капліцай, пабудаванай у першую чаргу. На працягу 5 гадоў, пачынаючы ад 1922 і да 1927, айцец Максіміліян служыў людзям і братам у Гродні, у францішканскім кляштары. Там выдаваў часопіс «Рыцар Беззаганны». Ад'язджаючы з гэтага горада ў новазакладзены кляштар Непакалянаў, ён звяртаўся да сваіх братоў, кажучы: «Непакалянаў, куды праз некалькі гадзін збіраемся выехаць, гэта месца абранае Беззаганнай і прызначанае выключна для пашырэння яе хвалы. Усё, што ёсць і будзе ў Непакалянаве, гэта яе уласнасць. Мы таксама былі выбраныя Беззаганнай, а праз гэта выбранне сталі яе уласнасцю. Назаўтра прыпадае урачыстасць ахвяравання Найсвяцейшай Марыі Панны. Яна, Беззаганная, цалкам была адданая Богу. І мы таксама напярэдадні гэтай урачыстасці складзём сябе ў ахвяру і аддамо ў яе рукі
як бескарысны інструмент, але аддамо цалкам, без агаворак назаўсёды. У тым новым кляштары наша самапрысвячэнне павінна быць поўным. Манаства там павінна квітнець ва ўсёй паўнаце. Практыкаваць будзем перш за ўсё паслухмянасць. Будзе там вельмі убога, паводле духа святога Францішка. Шмат будзе працы, шмат цярпення і ўсялякіх клопатаў. Нашыя статуты, святая канстытуцыя і ўсе манаскія прадпісанні будзем захоўваць у поўнай строгасці, бо непакалянаў павінен і мусіць быць узорам манаскага жыцця. Калі б хтосьці з вас не адчуваў сябе ў стане альбо не меў ахвоты туды пайсці, няхай яшчэ сёння шчыра і адкрыта мне ў гэтым прызнаецца, а я папрашу у айца правінцыяла, каб пакінуў яго тут, у Гродні, альбо перавёў у іншы кляштар. Выезд у непакалянаў адбыўся познім вечарам 20 лістапада 1927 года. Тут, у Непакалянаве, усё было настаўлена на праслаўленне Бога праз яго беззаганную маці. Асаблівае месца ў гэтым займала і займае выдавецтва і друкарня. Так аб гэтым казаў святы Максіміліян. Пачынаем новы этап у дзейнасці выдавецтва. Беззаганная назірала за намі ўвесь час ад пачатку заснавання аж да гэтай хвіліны і пастаянна назірае за развіццём выдавецтва. Аднак, нягледзячы на развіццё рыцара, убоства спадарожнічае яму праз увесь час. І на фундаменце гэтага вырасла справа беззаганная, абуджаючы здзіўленне ў грамадстве. І здзіўляцца ёсць чаму, бо тое, што сёння назіраем, стала рэчаіснасцю наперакор усялякім сумненням. Ідэя стварэння асобнай выдавецкай пляцоўкі была вяршыняй мар выдавецтва, але пры думке аб тым міжвольна вырываліся словы. Гэта ж немагчыма і перавышае чалавечыя сілы. Аднак, як бачым, так сталася. І вось, пры дапамозе беззаганнай маем асобную выдавецкую пляцоўку, маем дах над галавой і распачалі навіцыят. І за гэта няхай будзе хвала беззаганнай. Як на падмурку убоства з'явіўся і пашыраўся рыцар, так паслухмянасць спадарожнічала яму неадступна праз увесь час. У Кракаве рыцар упершыню убачыў святло дня у цяжкія фінансавыя хвіліны. З-за недахопу месца малая каморка замяняла адміністрацыю і пакой рассылкі. Вось тут надышла хвіліна, у якой паслухмянасць павінна была адыграць рашучую ролю, бо тагачасны правінцыял айцец Алаіс Карвацкі даручыў перамясціцца ў Гродну, і справа была вырашана. Гэты загад меў, як бачым, плён. Сённяшні росквіт рыцара. У Гродні чакалі вялікія цяжкасці. Усяго не ставала, але пры дапамозе беззаганнай сродкі пачалі павольна наплываць, і выдавецтва ўсё ж узнікла у поўным значэнні гэтага слова. Калі азіраемся назад, то заўсёды ясна разумеем і заўважаем дбайны Божы провід над намі. Ён так казаў. Тут, у Непакалянаве, ёсць пэўная спецыфіка, якая скарачаецца ў словах «праз беззаганную». Несумненна, будзем выдаваць літаратуру, але мы самі павінны быць у першых радах пры беззаганнай і праз яе дзейнічаць. Чым больш мы наблізімся да беззаганнай, тым больш асвяцімся. Маці Божая з'яўляецца пасрэдніцай усіх блаславенстваў, а святасць – справа Божага блаславенства. Блаславенствы з яе рук атрымаем, і чым бліжэй да яе будзем,
тым больш іх атрымаем з яе рук. Д'ябал ведае аб тым і таму стараецца усялякім коштам адсунуць душу ад беззаганнай, зусім не зважаючы на зачэпкі, пры дапамозе якіх гэта робіць, нават на карысць набажэнства да Пана Езуса. Ён ведае, што Пан Бог такую дарогу вызначыў, і калі душа адсунецца ад яе, то не атрымае столькі блаславенства. Ці мы адчуваем пагарду, ці знаходзімся ў цемры, ці ў святле, тым больш шпарка трэба нам крочыць дарогай беззаганнай. Гэта вельмі важная справа, каб гэта нашае жыццё заўсёды было такое, што мы праз яе, з ёй і ў ёй жылі. Яна беззаганная, і так, як яна любіць Пана Бога, а ніякае іншае стварэнне яго не любіць. Кожны акт яе любові чысты, беззаганны, і кожны акт нашай любові будзе чысты і ў некай ступені будзе яе, калі мы яго ёй аддамо. Марай святога Максіміліяна было стварэнне кляштараў, падобных Непакалянаву ў кожнай краіне. Таму ў 1930 годзе ён адправіўся з місіяй у Японію. У краіне узыходзячага сонца Максіміліян заснаваў японскі Непакалянаў на ўскраіне Нагасакі і арганізаваў выданне часопіса на японскай мове, хоць па-японску не ведаў ні слова. У час будаўніцтва сада беззаганнай ён спаў на стрыху, накрываючыся паліто. У 1936 годзе святы Максіміліян вярнуўся ў Польшчу і зноў узначаліў Непакалянаў, які стаў да таго часу самым буйным у каталіцкім касцёле мужчынскім кляштарам. Выдавецкі цэнтр, рэдакцыя, бібліятэка, наборны цынкаграфічны цэх з фоталабараторыяй, лінатыпны цэх і друкарня, некалькі пераплётных цэхаў, склады і аддзел дастаўкі. У левай частцы кляштару знаходзіліся ў розных будынках капліца, келлі манахаў, дом для паслушнікаў, дырэкцыя, медпункт і на некаторай адлегласці вялікая электрастанцыя. Ёсць некалькі кавальняў і рамонтных цахоў, сталярныя, шавецкі і швейныя майстэрні, склады будаўнічых матэрыялаў і пажарная каманда. Але гэта яшчэ не ўсё. Там была стаянка для аўтамашын, маленькая чыгуначная станцыя, звязаная з дзяржаўнай чыгункай. Прадугледжана таксама будаўніцтва аэрапорта з 4 самалётамі і будаўніцтва радыёстанцыі. Паўсюль буйныя бярвенні, склады дрэва, трубы і розныя будаўнічыя матэрыялы. Аб здольнасці Максіміліяна Кольбе захапляць іншых служэннем свайму рыцарскаму ідэалу сведчаць лічбы. Праз 10 з невялікім гадоў у Непакалянаве жывуць ужо 762 манаха, 13 святароў, 18 клерыкаў, 527 братоў, 122 маладых чалавека, якія рыхтуюцца да пасвячэння, 82 паслушніка. Калі Максіміліян Кольбе пасля пасвячэння вярнуўся з Рыма ў Польшчу, польскіх францішканаў было крыху больш за 100 чалавек. Манахі Непакалянава абавязаны строга выконваць шлюб беднасці, але ў іх распараджэнні павінна быць найлепшая тэхніка, ад самалёта да друкарскіх машын апошняй маркі. Браты айца Кольбе здольныя зрабіць усё: арганізаваць пажарную каманду і атрымаць пасведчанне лётчыка, вывучыцца на дырыжора, каб асабіста кантраляваць запіс на пласцінкі і вывучыць асновы кінарэжысерскага майстэрства. Асобнае месца займае ідэя радыё, аб якім айцец Максіміліян увесь час казаў і аб якім марыў. Ад гэтага часу сусветная станцыя МІ будзе тут.
і павінна яна здабыць увесь свет для беззаганнай, бо такая яе мэта, казаў ён. На свята беззаганнага зачацця 8 снежня 1938 года радыё Непакалянаў распачало сваю дзейнасць першай пробнай радыёперадачай у эфіры. Праз 3 дні святы Максіміліян падзяліўся радасцю з айцом Самуэлем Разенбайнгерам, яго пераемнікам на місіі ў Японіі. Беззаганная учыніла, што ў дзень яе свята была дадзена першая радыёперадача. Афіцыйная назва радыё — радыё Непакалянаў SP3. Яго сігналам быў фрагмент мелодыі рэлігійнай марыйнай песні «Па далінах гор». Пробныя перадачы, на жаль, былі выпушчаныя толькі 2 разы. Аж да самай вайны радыё не атрымала фармальнага дазволу на рэгулярныя перадачы, але для вяшчання ўсё было гатова, аб чым сведчыць нават той факт, што ў канцы снежня 1938 святы Максіміліян далучыў да агульных правілаў Непакалянава тэкст. У сувязі з ростам радыёвяшчання былі створаны 2 новых падраздзяленні радыё — радыётэхнічны аддзел і аддзел праграм. Верасень 1939 года быў пачаткам сумнага і трагічнага выпрабавання крывёй, якую прачуваў святы Максіміліян. Нялюдская антыхрысціянская ідэалогія пабудзіла гітлераўскія сілы напасці на Польшчу. Пачаліся гады знішчэння і пакутаў. Не мог не быць сярод пераследаваных і Непакалянаў з яго заснавальнікам святым Максіміліянам, які з мужным даверам волі Божай прыняў новыя выклікі жыцця. Ён адкрыў кляштар для ўцекачоў, раненых, хворых, галодных, для хрысціян і яўрэяў. Дапамагаў матэрыяльна і духоўна. 19 верасня фашысцкая паліцыя вывезла яго разам з братамі, якія маглі застацца ў Непакалянаве, у канцэнтрацыйны лагер у Амціцы. Пад уплывам святога браты ўспрынялі арышт за місіянерскі паход. У студзені гэтага года ім было дазволена вярнуцца ў Непакалянаў. Нягледзячы на знішчэнні, якія бачылі ў лагеры, яны пастанавілі працаваць. Немцы выразна разумелі духоўную сілу, якая была ў Непакалянаве і якая пашыралася сярод людзей. Ведалі яны таксама і мэты, якія ажыўлялі жыхароў Непакалянава. Сам святы Максіміліян адкрыта казаў акупантам: «Мы гатовыя аддаць жыццё за нашы ідэалы». Арышт заснавальніка Непакалянава быў толькі справай часу. 17 лютага 1941 года гестапа вывезла яго ў Павек. Там цярпеў першыя здзекі ад нацысцкіх вартаўнікоў. Аднак ужо 28 траўня яго перавезлі ў канцэнтрацыйны лагер у Асвенцым. У гэтым месцы святы Максіміліян вызначыўся сваёй гераічнай верою каталіцкага святара, які гатовы аддаць сваё жыццё за іншых. Быў францішканскім сведкам любові, супакою і дабра, якое аддаваў братам, што цярпелі. Сведкам рыцара беззаганнай, які прагнуў распаліць усіх людзей любоўю да яе. Быў гатовы скласці дар найвышэйшаму, пра які марыў з маленства. Сваёй любові ён надаваў евангельскі сэнс. Дате ipsum aliis, амор. Аддаць сябе іншым, вось любоў. Выканаў гэта, калі дабравольна з любоўю да бліжняга заняў месца чалавека разам з іншымі прыгаворанымі да галоднай смерці.
Святы Максіміліян сваёй прысутнасцю, словам і прыкладам ператварыў бункер галоднай смерці ў месца малітвы і песні, якая плыла з сэрцаў, напоўненых верай у бясконцае жыццё, у любоў, якая з'яўляецца адзінай сілай стварэння, веры ў перамогу тых, хто сваю надзею паклаў у Хрысце. Напярэдадні ў небаўзяцця Маці Божай 14 жніўня 1941 года Беззаганная усклала карону вечнай славы свайму вернаму рыцару. Ён перажыў усіх пакутнікаў, якія цярпелі з голаду разам з ім. Немцы дабілі яго ін'екцыяй фенолу. Непакалянаў, аднак, не загінуў. Акрамя зямнога, існуе таксама іншы, нябесны непакалянаў. Невялічкая частка непакалянава прызначаная на месца спачынку целаў братоў, якія склалі сваё жыццё на алтар беззаганнай. Тут знайшлі апошні прыстанак у зямной пілігрымцы і князь Друцка-Любецкі, які ахвяраваў сваю зямлю пад непакалянаў, і Францішак Гаёўнічак, той, за каго аддаў сваё жыццё Максіміліян. І тыя, хто былі толькі некалькі год манахамі, і тыя, хто праз шмат гадоў служылі Богу. Спачываюць там таксама і браты, якія ахвяравалі сваё жыццё і працавалі для Маці Божай у Расіі, айцец Рыгорый Цёрах, і ў Беларусі, айцец Рогар Свідэрскі. Усе яны верныя слугі беззаганнай. Калі мы стомімся, калі нам цяжка, хадзем да Маці Божай з яшчэ большым даверам, каб нам дапамагала. І ўвесь час уперад, каб штораз лепш выконваць волю беззаганнай. Гэты дэвіз заставіў нам святы айцец Максіміліян Марыя Кольбе.